Факт атручэння грыбамі падлетка зафіксавалі ў Гродні. У рэанімацыю пасля дэгустацыі грыбной мяшанкі трапіў 14-гадовы хлопчык. У Гродзенскай абласной дзіцячай бальніцы ён знаходзіцца больш за тыдзень. Стан пацярпелага ўрачы ацэньваюць як стабільна цяжкі. Як сведчаць медыкі, ад атруты грыбоў терпяць усе органы і сістэмы арганізму чалавека, у першую чаргу печань. Пры гэтым у дзяцей сімптомы інтаксікацыі праяўляюцца хутчэй і атручэнні працякаюць больш цяжка, чым у дарослых. Тым часам размовы аб выпісцы з абласной дзіцячай бальніцы 14-гадовага гродзенца пакуль не вядзецца. Ребёнок, житель города Гродно, около недели назад употреблял в пищу грибы, словно съедобные, в том числе зеленки и волнушки, после чего почувствовал себя плохо. И в тот же день поступил в реанимацию детской клинической больницы. До сих пор ребенок находится на лечении в стабильно тяжелом состоянии. Па звестках абласнога цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя зараз у рэгіёне адзначаецца рост фактаў грыбных атручэнняў. Спецыялісты папярэджваюць, ужывайце ў ежу толькі вядомыя віды і не грэбуйце правіламі прыгатавання. Дзецям, цяжарным, сталым і людзям з праблемамі страўніка ўжываць грыбы ўвогуле не рэкамендуецца. На дадзены момант у рэгіёне зарэгістравана 9 выпадкаў атручэння грыбамі. Трое жыхароў дагэтуль знаходзяцца ў бальніцы. Яшчэ некалькі дзясяткаў жыхароў рэгіёна праходзяць лячэнне па прычыне абвастрэння з боку страўнікавага кішачнага тракту пасля ласавання ядомымі грыбамі, прыгатаванымі не па тэхналогіі.